Вітаю, шаноўнае спадарства. З вами Алесь Пазняк, і гэта беларускі крок. У апошнія некалькі год слова эміграцыя стала такім папулярным і, я б сказаў бы, нават штодзённым для нашых грамадзян. І хтосьці ў гэтым працэсе уладкоўваецца лепш, хтосьці значна горш, хтосьці перажывае эміграцыю лягчэй, а хтосьці цяжэй. Менавіта пра гэта і разважае Роман Орлоў, музыка, выканаўца, адзін са стваральнікаў гурта Джэй Морс і такога праекта, як «У нескладовыя». У сённяшнім фокусе развагі і гутаркі Романа, а таксама некалькі гітарных кампазіцый. Ведаеш, я трэці месяц сканчваецца як в Амерыцы упершыню ў сваім жыцці. Мне 47 гадоў, амаль што 48. І раптам я зразумеў у нейкі момант тут ужо, наколькі мне сюды ўсё жыццё хацелася. Гэта была такая адкладзеная мара. І таксама я разумею, што ў маім далёкім дзяцінстве, такім рок-н-рольным у Менску, гэта часы, калі яшчэ Лукашенко не прыйшоў да ўлады, і беларуская мова была першай, а другой у беларускай рок-тусоўцы была англійская мова. І я іграў в англамоўных гуртах. Буржуазіі, Besides, Bob Marley and the Winstons. У мяне заўсёды ў галаве нараджалася таксама як бы песня на англійскай мове. І вось мне падумалася, што я заўсёды быў амбасадорам тады Амерыкі і амерыканскай музыкі у Менску. І вось цяпер я тут. Вось заліў Гудзона, там вось статуя свабоды, вон, напэўна, калі я вот тут пальчиком покажу, вон яна вон там, за кустами. Вось это даунтаун Манхэттена, і тут пацаны летают на вертолетах. Ну, чаму яны летают? Таму што, ну, навошта 300 паверхаў ехаць уніз, праязджаць 300 метраў на таксоўцы, потым 300 паверхаў зноў ехаць уніз, калі можна на ланч залецець там з адной высоткі на другую, з аднаго хмарачоса на другі. І вот я стаю і думаю, гэта ж там, напэўна, сядзяць нейкія чувакі з Амазона, можа быць, з нейкіх лейблаў там, рэкордзінгавых, можа быць, з нейкага Netflix яны там сядзяць. Я не ведаю, дзе дакладна сядзяць чувакі з Netflix, з Гугла в Каліфорніі, здаецца. Ну, але гэтая вось атмасфера, і гэты Манхэттен, і все астатняе стварае такую, як быццам бы, атмасферу, калі нейкія духі вялікай рок-н-рольнай дарогі, яны як быццам бы кажуць: Роман, думай таксама, думай. Думай, ну ты ж разумны хлопец, ты ж працаваў там у рэкламных агенцыях. Мне, калі, дарэчы, было 20 гадоў, ще ў 99-м годзе, я быў генеральным прадюсерам легендарнай беларускай кампаніі Бульба Рекордс. Пра гэта не все ведаюць, многія ведаюць мяне па Джэй Морсе ўжо, і далей па нейкіх маіх творчых праектах. Але мне цікавыя любыя формы рэалізацыі. І, можа быць, тут сапраўды я сябе шукаю і кідаю адначасова выклік сам сабе. І ведаеце, ёсць такая дэфініцыя, што шчасце — гэта не нейкі стан, якога ты дасягнуў, да? А шчасце — гэта менавіта працэс. Працэс, калі ты выходзіш з зоны камфорта, закідваеш сябе ў падарожжа, і таму цяпер, не гледзячы на ўсе безумоўныя складанасці, я адчуваю сябе шчаслівым. Таму што многае адбываецца са мной першы раз. Душа маладзее, цела ўваходзіць у рэтрыт, ангельская мова трэніруецца. Я ўжо некалькі разоў дзеліў сцэну з амерыканскімі музыкантамі. То есть я удзельнічаю у 2 буйных фестывалях. Дзень нараджэння у эміграцыі. Хто думае лёгка, гэта немає рацыі. Ага. Беларуси крымі шляхамі ляцелі доўга, што ж Амерыка сустракай. Ты нас устанеш Нью-Йорку, Чикаго, за нами Киев, Мінск, Лондон, Бобруйск, Голі і Прага.
сноку, мама, по 18. Ты ласка, нам расскажи, что у тебя теперь на душе. Внутри бесчетные звон выкрывал я. Все это мы, Америка, сострогай. Ты ласка, нам расскажи, что у тебя теперь на душе. Внутри бесчетные звон выкрывал я. Все это мы, Америка, сострогай. Все это мы. Америка, сострогай. Это фестываль «Просто фест» у Паўночнай Караліне, і ён прайшоў у кастрычніку. І вось зараз недавно мой адроджаны тут в Амерыцы гурт «Унескладовыя» вярнуўся з Флориды, дзе мы былі адным з удзельнікаў фестываля, які называецца «Рэха». Ён праходзіць тут у Нью-Йорку 10 гадоў ужо. В гэтым годзе яны зрабілі зімовы філіал у Флориде, у тропіках. Фантастыка. Мы играли гадзіну беларускага рок-н-ролла, нешта атрымліваецца рабіць, але, як я ўжо сказаў, я дзеліў сцэну і з амерыканскімі музыкантамі. І гэта неверагоднае пачуццё, як быццам бы Бог з табой размаўляе. Вось ты адзін у Амерыцы. Тут, у прынцыпе, все всім пофіг. Але в гэтым ёсць, напэўна, нейкі кайф. І калі ты нешта можаш, то ты бяреш гітару і спрацоўвае гэты старажытны архетып музыканта. Калі ты можаш сабе прапанаваць гэтаму вялікаму рынку, ты гэта бяреш і робіш. А паўтаруся, я, напэўна, ішоў да этого ўсё жыццё, якое, спадзяюся, яшчэ не сканчваецца. І нейкія 30 гадоў назад, у свае 17-18 гадоў, у Менску я сапраўды быў амбасадорам амерыканскай музыкі. І зараз, я спадзяюся, мы тут пайграем кантри і блюз часткова па-беларуску, а часткова па-ангельску. Ну, трэба ж быць рэалістамі. Гэты звон сюды цябе прывёў. Сядзі цяпер і думай, жыць всё гэта ці сон. Гэты звон сюды цябе прывёў. Сядзі цяпер і думай, жыць всё гэта ці сон. Прыходзіць Новы год, і зноў звіняць званы над Бруклінскім мастом, і зноў яны чутны. Мінае Новы год, і робіцца лягчэй. Душа адпачывае, становіцца чысцей. Гэты звон сюды цябе прывёў. Сядзі цяпер і думай, жыццё гэта ці сон. Гэты звон сюды цябе прывёў. Сядзі цяпер і думай, жыццё гэта ці сон. Роман, ты адзін са стваральнікаў гурта Джей Морс. Чаму ты сышоў адтуль? Ну, ведаеш, у нейкі момант дарогі разыходзяцца. Я думаю, што самы правільны адказ на гэтае пытанне гэта тое, што я пачаў вельмі шмат пісаць песень і прапаноўваць іх. На той момант я лічыў гэта сваім базавым адным са сваіх праектаў, і у планы Володі Пугача гэта не ўваходзіла. Ну і вось дзесьці на этапе альбома «Адлегласць» уже крытычная маса дасягнула, калі ўжо верхі не могуць, а нізы не хацяць. Ну, карацей, адбылася нейкая... непаразуменне. Нейкі выбух. Гэта цяпер уже у рэтраспектыве, калі паглядзець праз гэтыя все флешбекі, гэта быў непазбежны працэс, гэта было развіццё. Ну і для мяне это была кропка роста, яна праз боль, але боль у славянскіх мовах, яно мае адзін і той жа корань, гэта я кажу табе як філолог, што і слова больш. Калі ты хочаш больш, гэта прыходзіць звычайна праз боль. Хочаш бітуху больш, ты павінен праз боль яе здабываць. Тое самае ў творчасці. Казалі, што блюз гэта калі добраму чалавеку кепска. Ну, я б пашырыў бы эту метадычку на ўвесь рок-н-рол. Добрая песня гэта калі добраму чалавеку кепска. Па-іншаму яна не нараджаецца.
А вось таму я сышоў нікуды, але мы бачым, колькі всяго ўдалося зрабіць. І не толькі ў жанры песня, потым я пайшоў у тэатр і іду ў тэатры да гэтага часу, я раблю буйныя праекты. Уже тут у Нью-Йорку з'явілася думка, ці не зрабіць нам мюзікл пра Кастуся Каліноўскага. І ты ведаеш, я яго ўжо пачаў рабіць. Я яго ўжо раблю не толькі па-беларуску, але будзе міксаваная такая версія з англійскімі вставкамі. В англійскім варыянце ён будзе называцца Tell Me Brother. І толькі потым маленькімі літарамі Каліноўскі, каб прывабіць большую аўдыторыю. Але мне здаецца, гэта вельмі цікавы такі праект. І тут магічны гэты месяц столькі разоў дзелілі памяшканне за вячэрай з Зеноном Станіславовичем Пазняком. Ён сказаў, што это вельмі добрая ідэя, вельмі добрая. Так што маем благаславенне мэтра, ідзем далей. Слухай, усе цябе асацыююць як лідара гурта у Нескладовая. Чаму у гурта так мала сінглаў і альбому? Здаецца, адзін альбом выйшаў толькі, і то гэта было ў 10-м годзе. Да, там ёсць такі момант, што я трапіў у пастку All Stars бэнда. Мы першапачаткова вырашылі, што гэта будзе мая кампазітарская антрепрыза, і вельмі шмат людзей пагадзілася зайти на одну песню паспяваць. Потым былі бясконцыя эксперыменты, і ў выніку гэта канцэпцыя легла. Яна адпрацавала, але яна працавала дзесьці год-паўтара, і яна легла. Мне давялося з гэтага праекта рабіць потым ужо нешта, што набліжана да класічнага рок-бэнда з адным, можа быць, двумя вакалістамі. І ужо ў гэтым складзе, пасля ўсіх гэтых рэформ, выйшлі, на мой погляд, ключавыя сінглы. Гэта «Будзьма беларусамі» і «Станцыя». Я ведаю, што ў цябе панічныя атакі былі ў Польшчы. Як доўга гэта працягвалася і прычына, і як ты з гэтага дэпрэсіўнага стану свайго выйшаў? Праз творчасць. Зараз я працую сам у рэжыме моноспектакля. Узімку я Святы Мікалай, у іншыя сезоны я Ярыла Сонца, у мяне ёсць шмат дзіцячых песень. І гэта былі мае першыя польскія гастролі. Я паехаў у Гданьск, даводзілася праходзіць шмат чаго, таго, што, можа быць, не хочацца ўжо так моцна і ўспамінаць. Але мы вытрымаем, таму што творчасць – гэта неверагодная тэрапія. Паслухай, а вось твой стан, які ў цябе быў, гэта ўсё, скажам, наступствы эміграцыі? А наступствы таго, што гэта было не маё рашэнне. Разумееш? Псіхіка адчула, што яна не прымала гэта рашэнне. Цябе выкінула проста нейкім вадаваротам падзеяў. Ты прыземліўся, як гэты ліст кляновы сярод іншых лістоў, і ты пачаў эксперыментаваць у той рэальнасці, у якой ты апынуўся. І, 1,5 гады цяжкіх антыдэпрэсантаў. Зараз усё добра? Зараз усё па-іншаму, як сказала адна дзяўчынка. Зараз усё па-іншаму, але ўжо без антыдэпрэсантаў. Вельмі дапамагае творчасць, ты не ўяўляеш сабе наколькі. Вось творчасць, і я яшчэ такі чалавек, што мне цікава з людзьмі. Мне цікавы вось гэты вайб энергаабмена. Я заўсёды быў такім хіпі. Як у Бэтмена, які забыўся, што ў яго ёсць крылы, з'яўляецца нейкая кнопка, ты ўспамінаеш, дзе яна, і ты, спачатку ты вываліўся, і потым ужо успомніў, што, аказваецца, ты ўмееш летаць. Тут такі вялікая прастора, дзе можна лётаць сапраўды, што вось хочацца ляцець далей. Роман, я, калі размаўляю з табой зараз, я бачу цябе такім, як бы, Джей Морс, у Нескладовая, спектаклі, тэатральная дзейнасць твая. Мне здаецца, што ты увесь час быў у нейкім пошуку сябе. Ці знайшоў ты сябе, альбо ты шукаеш сябе новага тут, у Злучаных Штатах? Што гэта? Безумоўна, гэта ідзе рэбрэндынг. А рэбрэндынг ідзе і ў прынцыпе ў чалавецтва. На ўсіх
момантах мы не ведаем цяпер уже музычнага бізнеса у тым выглядзе, у якім ён быў 25 гадоў назад. Калі я бачыў гэтыя нават у СНД, я бачыў гэтыя велізарныя склады, былі прадзюсеры, якія прадавалі легальныя кампакт-дыскі. То есть, да, рынок в основном был пиратский, але нават легальный сегмент дазваляў прадаць столькі пласцінак, нават не в Америце, а в СНД, што прадюсеры здымалі 5 кліпаў. Я сам быў кліпавым прадюсерам, я застаў яшчэ час, калі былі бюджэты там па некалькі дзесяткаў тысяч еўра. Цяпер кліпавая індустрыя існуе, але в асноўным мы ведаем, што штучны інтэлект нешта згенерыць па-хуткаму. І вось так працуе у асноўным цяпер індустрія. Адной ж я пачаў цябе кахаць, мая доўгачаканая сяброўка. Адкрыцей свае даспехі паспяшаўся зняць і атрымаў стралу о светлы лоб. Ну вось і всё было, бывай, убачимся с тобой о зорным небе. Мы будем лететь, нават калі скончится вечность на нашей земле. Мы будем лететь с тобой помеж горов, там, где Геркулес и где Пифагор. Шановныя сябры, я таксама вам нагадваю падпісацца на беларускі крок, калі вы гэтага яшчэ не зрабілі, і пры той умове, што гэта для вас бяспечна, бо 16 лістапада 2024 года судом Ленінскага района Гародні YouTube-канал «Беларускі крок» прызнаны экстрэмісцкім. Таксама прызнаны экстрэмісцкім тэлеграм-канал «Беларускі крок» і мае асабістыя старонкі ў сацыяльных сетках Facebook і Instagram. Усім дзякуй, хто падпісаўся, хто пакідае каментары, а таксама хто дапамагае беларускаму кроку. Усе спасылкі на данаты будуць пад гэтым відэа. У Амерыцы адбылося тое, што не змагло адбыцца ў Польшчы за 2 гады. Это пры ўсёй маёй актыўнасці. Тут адроджаны мой рок-бэнд у нескладовая. Фантастыка. У ім іграю на гітарі, спяваю я. На бас-гітарі іграе мой стары сябра Роман Прокопенко. А на бубнах зараз іграе Борис Зельдзін, таксама наш хлопец беларускі з Бабруйска. Вось, таму тут нейкі такі занова адбываецца вельмі цікавы працэс майго вяртання у рок-н-рольную маладосць. І гэта вельмі істотна. Паўтаруся, гэта па нейкіх прычынах не змагло адбыцца ў Польшчы, і адразу ж працэс запусціўся у Амерыцы. Можа быць, это калядны цуд. Зараз у Нью-Йорку, дзякуй Богу, пачынаецца праца над мюзіклам пра нашага нацыянальнага героя Кастуся Каліноўскага, і вось вам прэзентую загалоўную песню адтуль. Под серпом твоим все вокруг зникае, як дым, застанутся толькі яны і сны. Час ляціць все хутчэй, все вокруг зникае з вачэй. Колькі яшчэ дзён і начэй, скажи, Кастусь, няўжо ты тут? Кого ты любишь, скажи, Кастусь,
Тут Кастусь нечакана адказвае: люблю заўсёды Беларусь. А мы ему что откажем? Правильно, взаимно. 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 Як сярод чужынцаў не стаць сваім, плюначы падказваюць галасы, гэта прамаўляюць яны галасы. Смораў летуценняў і сноў, чую шэпт сваіх галасоў, значыць мы сустрэнемся хутка ізноў. Скажи, Кастусь, не лжо ты тут? Кого ты любишь, скажи, Кастусь. Люблю заўсёды Беларусь. Взаимно. Взаимно. Ведаеш, тут у Нью-Йорку і гэтая кавярня ў Брукліне абсалютна не выключэнне, наадварот, яна нават квінсітэнцыя гэтага адчування, гэтай адзіноты ў Нью-Йорку, гэтай касмічнай адзіноты, пра якую, дарэчы, адзначаюць многія падарожнікі, якія потым займаюцца нейкім сторітэлінгам у сваіх блогах. Яны кажуць, што это ідэальны горад, каб адчуць вот эту лічбавую сучасную такую адзіноту, дзе всім на ўсё абсалютна пофіг. Але в гэты момант, калі гэта ў прынцыпе магчыма, толькі да цябе і можа прыйсці сіла, самастойнасць і нейкая здольнасць самастойна планаваць сваё жыццё і самастойна трымаць весло в руках і накіроўваць нос свайго чоўна ў патрэбным накірунку ці хаця б у нейкім прыймальным накірунку. Роман, а табе не замінае тое, што ў цябе такі вядомы бацька Владзімір Арлоў, гісторык, якога ведае, мне здаецца, уся Беларусь у Беларусі і іміграцыйная Беларусь. Не замінае табе знаходіцца вось у цені свайго бацькі, ці ты самадастатковы чалавек на ўсе 100% і займаешся тым, чым табе падабаецца, атрымоўваеш ад гэтага кайф? Ведаеш, на пэўных этапах складанасці былі, таму што бацька, безумоўна, вялікі чалавек, вось вялікі чалавек. Так атрымалася, што гэта ікона і той Беларусі, якую мы пакінулі дзесьці разам з нашымі гнёздамі, і той Беларусі, якая зараз ляціць. Але ў нейкі момант адбываецца сталенне, і зараз мы з бацькам робім сумесныя праекты, напрыклад, ягоны спектакль па ягоным культавым тэксце «Ордэн белай мышы», які выйшаў 6 паказамі ў Польшчы напрыканцы 24 года. Там ёсць моя і кампазітарская работа, і прадюсерская, таму што я падключаў людзей в гэты праект. І гэта наш агульны сумесны партфоліо. І яшчэ адзін беларускі эміграцыйны тэатральны праект. Раю паглядзець усім. Вось. Таму у нейкія моманты складанасці былі, цяпер гэта толькі радасць ад таго, што у гэтай реінкарнацыі мне настолькі пашанцавала з бацькам. Починається
ці незнайомі люди з тобою вітаються і нарешті спашуться. Ти розбираєшся, жаль ступає, застається кохання. Коляду в Варшаві, а маль починаються незнайомі люди з тобою вітаються і нарешті спашуться. Ти розбираєшся, жаль ступає. Тут, до речі, в Нью-Йорку мене навчили піти каву Кортадо, у Варшаві немає. Я до кінця не розумію менавіта, що там, але яны неяк прапарваюць ці то малако, ці то вяршкі. Я вже падсеў. А чамусьці згадалася яшчэ пра ўсе гэтыя крызісы сярэдняга ўзроста і творчыя крызісы, і міграцыйныя. Калі яно ўсё наслаиваецца адно на адно, прыгадваецца гісторыя пра арла. І гэта сапраўды рэальнасць. Калі арлу дасягае плюс-мінус 40 гадоў, у яго ёсць дылема. Альбо ён памірае, альбо калі ён знойдзе ў сабе сілы адбіць сабе дзюбу аб камяні, выдраць сабе кіпцюры і вырваць пер'я, каб вырасла ўсё новае, тады ён жыве яшчэ 30 гадоў. Другая маладосць, другое жыццё, як бы унутры аднаго і таго ж жыцця. Я усім шчыра жадаю, тым, хто даглядзеў до канца, каб вы знайшлі ў сабе сілы праз боль атрымаць большае ў жыцці. Шановные сябры, дзякуй, што даглядзелі гэты крок до конца. Не забудьцеся напісаць унізе які-небудзь камент мне ці Роману Орлову. Таксама стаўце падабаечкі і не забудьцеся пра падпіску пры ўмове, што гэта з'яўляецца для вас бяспечна. А я ж з вами развітваюся. Да чарговых крокаў, сябры. Пакрочылі разам. Sorry, can you wait for just 3 minutes? Okay? Yeah, okay. Thank you. Ты здымаешь? Покидай, я тебе серьезно кажу, покидай просто смех, потому что это, ну, это круто. Это значит, нам было весело, покидай элементы бэкстейджа. Это голливудская методичка, покидай обовязково. А вот гэта специальный знак, який обозначає унескладовое. Приходить Новый год, и знов звенять звоны над Бруклинским мостом, и знов чуть навалом. Еще разок. Суем.